Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Беларускія палі і пералескі зусім не падобны на краявіды Узбекістана. Але госці з Ташкента адчувалі сябе ў нас як у родным доме. Смачныя парэчкі. Ну а пра беларускую бульбу нават песні складзены. А сюды, у госці да беларускіх пабрацімаў, прыехалі юныя септэмбрыйцы з балгарскай габраўскай акругі. У лагеры «Олимпия» под Могилевом разом яны адпачываюць, святкуюць агульныя святы, разом спевают веселые пионерские песни. С первого дня мы подружились со всеми советскими пионерами. Нам очень нравится пионерскую линейку, белорусский лес. Мы каждый день собираем земляники, черняки. Мы поем, играем, танцеваем. А вот в таких вот прыгожих домах мы жили. Было у нас в лагере вельми много ребят из 24 краін. Мы там вельми подружились с ребятами. Нездарма эмблема Пионерской республики «Зямный шар» с детьми з усіх континентов. Ребята вельми цікавились об житті ребят у Беларусі. Я им рассказал об гэтым и подаровал шэраг фотоздымков с видами Минску. Земля не спит, и каждый день светит глаза своих детей. Нашай дружбе ніколі не згаснуць. І ў гэтай казачнай краіне пабывалі ўдзельнікі семінара. Тут у піянерскім лагеры адпачываюць дзеці рабочых фабрыкі імя Калініна. Так добра адпачываць могуць толькі дзеці вашай краіны, сказаў цейлонец Субас Сингх. Пасля такіх хвалюючых сустрэч Савецкі Саюз стаў блізкім і зразумелым зарубежным сябрам.